Я после гимна. Сябры, вітаю ў Гродні. Сёння мы з вами паназіраем матч жаночай вышэйшай лігі чэмпіяната Беларусі па футболам паміж Нёманам і Дынама Брэст. Давайте я вас пазнаёмлю з дзеючымі асобамі сённяшняй сустрэчы. Пачынаем з гасцей Дынамавак Брэста. Хвісько Дыана, нумар 1, галкіпер, Сарокіна Валерыя, 6, Чекатыла Святлана, 18, Наумович Вікторыя, нумар 17, Пушкар Марына, капітан каманды, 10 нумар, Яцушкевич Ірына, 7, Сідарчук Вікторыя, 13, Міхальчук Святлана, 14, Клімчук Крысціна, 15, Анна Дубовік гуляе у нас сёння пад 11 нумарам і Аліна Бабко, нумар 8. Галоўны трэнер каманды Ніна Жукова. Што тычыцца складу Нёмана, Аўдзейчык Вікторыя сёння займае месца ў варотах пад 88 нумарам. 7 нумар Барташевіч Тацяна, 8 Наталля Качан, 11 Дудко Кацярына, гэта капітан каманды і гуляючы трэнер. 13 Кенда Тацяна, 14 Нана Джульета, 17 Бельмач Вікторыя, 22 Жытко Караліна, 23 Татарын Дар'я, 33 Зуварату Муса, 55 Логінова Тацяна. Як я ўжо казаў, гуляючы трэнер Дудко Кацярына. Менавіта яна кіруе дзеяннямі партнёрак на поле. Ну вось прагучаў у нас свісток, адразу госці пайшлі ў атаку, але перарвала гэтую атаку Вікторыя Бельмач.
Давайте я яшчэ судзейскую брыгаду вам прадстаўлю. Галоўны суддзя Наронскі Вячаслаў, яго помощники Охременя Евген Титовец Константин, четвертый суддя Шипица Алексей. У нас небяспечны момант и 1-0. Вот так, 40 секунд усяго толькі прайшло. И Дудко Кацярына открывая лік у нашей сённяшняй сустрэчы на першай хвіліне. Ну, адзначым, конечно, что фаварыцкі статус у нашай сённяшняй сустрэчы, безумоўна, за гаспадаркамі. Яны бронзавы прызёр мінулага чэмпіянату. І нават вот у аслабленым складзе, шмат, вы ведаеце, футбалістак пакінула ў міжсезонні гродзенскую каманду, усё роўна уяўляюць грозную силу ў нашым чэмпіянаце, асабліва вось калі тычыцца такіх супрацьстаянняў з дзяўчынкамі з Брэсту. Аўтсайдеры мінулага чэмпіянату пад назвай Бацор выступала брэсцкая каманда. Вось назву змянілі, але вось склад я паглядзеў амаль што цалкам з маладых дзяўчын 2001 года і маладзейшых, ну, 2000-го. Вось калі казаць менавіта пра стартавы склад, пра стартавых 11 чалавек, то толькі адна Яцушкевіч Ірына 96-го году, а астатнія яе партнёркі нарадзіліся ў 2000 годзе ці пазней. Ну, тут зразумела, конечно ж, і перавага у вопыце будзе сказвацца. Ну і адзначым, што дзве легіянеркі ў Нёмана дзейнічаюць па флангах. Гэта Нана Джульета і Зуварату. І гэта самыя эфектыўныя футбалісткі. Вось зараз Нана з мячом аддавала ў цэнтр на Логінаву. Добрая перадача на Зуварату, яна ўваходзіць у штрафную, б'е ў блізкі вугал, і ў нас 2-0 на трэцяй хвіліне сённяшняй сустрэчы. Ну, вось тое, пра што я казаў, калі хто там думаў, што я перабольшую, не. Ну, адзначу, што ў мінулым годзе Бацор, вось яны занялі 8-й радок у турнірнай табліцы і забілі ўсяго толькі 3 мячы. Ну, 8 камандаў гуляла ў вышэйшай лізе, зараз больш, вы гэта ведаеце. З'явіліся каманды Віцебску і Гомеля. Ну і, магчыма, недзе ў супрацьборстве з імі ёсць невялічкі шанец для Брэста здабыць балы. Вельмі цяжка, конечно, дзяўчатам будзе з такімі дасведчанымі камандамі. Нёманцы са сталічнымі камандамі, конечно, у нас тут барацьба, і адбірае Нана мяч у Бабко Аліны, удар вышэй за вароты, і небяспечна было. Дзве сустрэчы ў адрозненне ад сваіх суперніц згуляў ужо Нёман. Дынамо Брэст уступіла ў барацьбу ў другім туры, саступіўшы з буйным лікам 0-7 бабруйчанцы. Нёман, што Нёман? Нёман перамог дома Віцебск. А потым адправіўся на паўднёвы захад нашай краіны, дзе разграміў Гомельскую вобласць. Ну вось мяч зараз у штрафной Нёману. І удар, бачым мы удар, але раней за удар быў зафіксаваны фол. Там зараз балюча Тацяне Кемда, яна знаходзіцца на газоне. Ну, я спадзяюся, што ўсё добра з ёю будзе. Так, уздымаецца 13 нумар Нёману і штрафны удар. Аўдзейчык Вікторыя будзе ўводзіць мяч
у гульню. 5-0 і 11-0 Нёман выйграў. У першым і ў другім туры. Зараз добра гуляе ў цэнтры поля Валерыя Сарокіна. Перадае мяч туды ўперад. І што? Наумовіч Вікторыя за конт індывідуальных дзеянняў спрабавала выйсці на ударную позицию. Это не удалось. И мяч под контролем Зуварату покидая межи поля. Удар от ворот будет. Разыгрываюць гэты свободный удар футболистки Нёмана. Атака развивается левым флангом. Зуварату по центру Дудко. Вось Кацярына аддае перадачу на Кенду. Тая далей на Барташевич. Кенда. И страцілі мяч футболистки Нёману. Ёсць магчымасць для атаки у дынамавак. Качан. На Житко, тая далей на Нану. И выходзіць на ударную позицию, хотел я сказать, Кацярына. Дудко не далі гэта зрабіць, але атака Нёману працягваецца. Здавалася бы, недакладная перадача. І вышэй за вароты б'е Дудко. Адзначым мы эфектныя дзеянні ў штрафной Логінавай Тацяны, 55-го нумара Нёмана. Удар ад ворот у нас будзе зараз. Ну, ось я пачаў тут казаць вам пра бамбардыраў. Нана Джульетта у двух матчах забіла за Нёман 7 галоў. Зуварату Муса 4. Ну, вось сёння 5. І яны на 3-м і на 6-м радку бамбардыраў усёй лігі. Ну, у Брэста, зразумела, няма футболістак у гэтым спісе, таму што насуха яны сваю гульню прайгралі. Ну, вось зараз Дудко, выхад 1 на 1, у далёкі вугал каціць мяч. Там бы ён і так закаціўся, але вырашыла яму дапамагчы Зуварату і павялічвае свой бамбардырскі лік. Вось так у нас 9-я хвіліна і ўжо 3-0 на карысць Нёмана. Я адзначу, што не закрываюцца госці і спрабуюць сканструяваць нейкія свае атакі. Магчыма, гэта прывядзе да большай колькасці галоў у іх вароты, але ну, магчыма, і так трэба рабіць, каб спрабаваць развівацца ў гэтай гульні. Усё ж такі дзяўчыны маладыя, і нават 2004 года нараджэння ёсць. Чарговая атака Нёмана з мячом Тацяна Барташевич. І аут. Аут на карысць Дынама. Ну, калі рыхтаваўся да рэпартажу, вось Ірына Янушкевіч, 24 гады, і яна працуе настаўніцай матэматыкі і інфарматыкі ў школе, і казала, што яе самыя галоўныя заўзятары гэта яе вучні ў школе. Ну, гэта вельмі, не ведаю як вам, а вельмі міла вось чытаць такое і вось уяўляць, як там вучні заўзеюць за сваю настаўніцу, якая гуляе ў футбол. Я б тут таксама хацеў бы, каб моя настаўніца за Дынама гуляла. А мы глядзім, у нас тут лік становіцца 4-0 і дубль 11-го нумара Кацярыны Дудко.
Ну, я нават, ведаеце, там асабліва эмоцый тут не дадаю, абсалютна паўсядзённа гэта ўсё, у нас гэтыя мячы залятаюць, 10 хвілінаў, ўжо 4 апынуліся ў сетцы Дыяны Хвісько. Ну, і гэта яшчэ не вечар. Ну, давайте, калі шукаць нейкія інтрыгі, канешне б хацелася дзяўчынкам з дынамаўскай каманды пажадаць, ну, забіць свой першы гол у гэтым чэмпіянаце. Магчыма, ён дазволіць болей упэўнена дзейнічаць на полі. Дудко запускае ў прарыў з варату. Не, тая ў раён 11-метровай адзнакі аддае перадачу, дзе мяч становіцца здабычай Яцушкевіч Кацярыны. Вось тая футбалістка, пра якую я казаў, якая працуе настаўніцай. Сідарук. І пайшла ў нас дыяганаль. Не, ну тут недалёка, ў цэнтр поля, ў разліку на тое, што адгукнецца, я так разумею, 15-й нумар Клімчук, але да Крысціны мяч не дайшоў. І ўжо Нана атакуе флангам, супраць яе Аліна Бабко, 8-й нумар Логінава. Далей на Дудко, Логінава. І з блізкай адлегласці б'е зараз з варату. Хвісько Дыяна упэўнена забірае мяч. Ну, па яе пазіцыі прыйшоўся ўдар, але адзначым, што з даволі блізкай адлегласці яго наносіла легіянер Нёману. Атака Брэста. З мячом Барташевич. Тацьяна аддае перадачу на Караліну Жытко. Тая далей на Качан Наталю. І пакідае мяч межы поля. Удар ад варот будзе. Перахоп у выкананні Жытко. Тая далей на Дудко. Удар і 5-0. Ну, тут 14-я хвіліна у нас, лік 5-0. Ведаем мы славутую песню групы Чайф пра матч Аргентыны і Ямайкі, у якім шмат слёз было. Ну, у нас тут болей балюча сёння будзе. 15 хвілінаў не прайшло, ўжо 5 разоў з цэнтра поля распачынаюць футбалісткі Дынама. Яцушкевіч запускае па фланзе Наумовіч. Та развярнулася. Открываецца пад яе партнёр. Гэта Сідарчук. Сама пайшла. Не, ўсё ж такі Нана тут жорстка згуляла. І адабралі мяч. І контратака Нёману. Добра гуляе цэнтральны абаронца. Чекатыла Святлана гэта. І вось адвялі пагрозу брэсцкія футбалісткі ад сваіх варотаў. Сідарчук пад сябе і на левы фланг у напрамку Яцушкевіч. Не, першая на мячы Наталля Качан аддае з галкіперу. І мы бачым тут прэсінг, высокі прэсінг, ну, які, канешне, лёгка разбіваюць дзвюмя перадачамі футбалісткі Нёмана. Логінова з варату.
спиной до воротаў, прыймала гэтую перадачу 33 нумар Нёмана, і там один фінт, другі, вось на другім яна атрымала па нагах, і штрафны удар будуць выконваць жоўта-зялёныя. Падача ў раён сегменту, там вышэй за ўсіх выскакнула Караліна Жытко, прабіла, ну гэта далёка, па-першае, было 16 метраў ад варотаў для удару галавой, ну і мяч стаў лёгкай здабычай Дыяны Хвісько. З варату чарговы перахоп Нёмана, Дудко. А тут ледзь не абакралі гаспадарак брэсцкія футбалісты. Дубовік Анна там актыўна ўступіла ў барацьбу. Бельмаш направа на Качан, і праз Караліну Жытко мяч ізноў вярнуўся да Бельмач. І вось глядзім, якая памылка выйшла з варотаў Аўдзейчык, апярэдзіла 11-го нумара Дынамо. Дубовік Анну. Рэальны шанс быў, каб размачыць лік у нашай сённяшняй сустрэчы, свой бомбардзірскі лік, так скажам. І вось атака Нёмана левым флангам з варату пайшла ў штрафную, прастрэл уздоўж, небяспека, удар у выкананні Логінавай і на месцы Хвісько. Яцушкевіч. Развярнулася Ірына, раз, другі. Мяч не страціла. Направа на партнёра. Гэта Сарокіна Валерыя, калі я не памыляюся, 6-й нумар. І вось даводзіць мяч да лініі атакі. Але там у дзвюх былі Клімчук і Дубовік Анна, але не змаглі яны разабрацца паміж сабой. Мяч страцілі і зноў ім валодаюць футбалісткі Нёману. Таня крыкнула Наталля Качан, але мяч да Логінавай не дайшоў. Бельмач. Качан. І з мячом Сідарчук. Перадача ў цэнтр. Ну, зразумела, на 15-го нумара на Клімчук Крысціну гэтая перадача была, але не дайшла. Была вось тут верагоднасць, што мяч выйдзе за межы поля і будзе вуглавы, але не. Качан яго дастала і запусціла атаку сваёй каманды. Нана. Удар у блізкі вугал. Добры удар і бліскуча гуляе Дыяна Хвісько. Адбівае, і, ведаеце, мяч нават не выйшаў за межы поля. Татарин хутка уводзіць мяч з аута, і у нас становішча па-за гульнёй. Не, тут не трэба біць Логінавай, узняты сцяжок лайнсмена, афсайд. Жытко. І назад на Аўдзейчык гэтая перадача ідзе. І вось так, ну, чарговая спроба памыліцца, скажем так. Баражыруе тут Наумовіч Вікторыя. Ну, вось так можна, канешне, заганяць сябе, і сілаў на ўвесь матч не хопіць. Дудко на Логінаву не. Ось зараз Логінава з мячом. Перадача на Барташевіч. Тая далей на Татарин. І мяч у абаронцаў Нёман. Татарин з мячом. Не, прабачце, гэта Жытко, канешне. Вось зараз Татарин. З варату. Не дае мячу выйсці ў аут. Дудко. Татарин.
з варату. Супраць яе Пушкар Марына, капітан Брэста. Дудко, дыяганаль направа ў напрамку Наны. Тая сустракаецца з мячом на лініі штрафной. Падача з варату. На яе адгукаецца Барташевіч. І выходзіць мяч. Ну што, спроба контратака. Патрэбны дакладны пас. Наумович, не, яна вырашае не рызыкаваць. Падключае да гэтай атакі партнёрак, якія набягаюць з другім тэмпам. І ўсё гэта скончылася стратай мячу. Нана. И выбивая мяч Бабко за межи поля. Качан уводит мяч у гульню на напрамку Наны. Нана пройшла Бабко. Расстрэл у штрафную і вуглавы, калі я нічога не блытаю, першы вуглавы ў нашай сённяшняй сустрэчы на 22-й хвіліне матчу. Бельмач, Вікторыя будзе яго падаваць. Падача ў выкананні Бельмач. Не, вельмі недакладна. І тут адна Яцушкевіч. Недакладная перадача на Наумович. І тут выбівалі ў аут футбалісткі Брэста і патрапілі у Логінаву. І менавіта ад Тацьяны мяч выйшаў за бакавую. Аут на карысць Брэста. Вось яны яго увялі. Мяч увялі з аута ў гульню і ўжо паспелі яго згубіць. На добрая перадача на Кацярыну Дудко. І капітан Нёман б'е ў штангу. Удар ад ворот. Ну вось так вырашылі распачаць гульню з гэтага свабоднага удару футбалісткі Дынама. Пушкар на Дубовік. Тая далей на правы фланг. Хто першы на мячы? Першы на мячы Сідарчук. Удар у напрамку варот, але, канешне, тут на вельмі малой хуткасці мяч прыляцеў да Аўдзейчык і ніякай рэальнай пагрозы яе варотах ён не нёс. Барташевіч з мячом працягнула яго ўжо тут метраў 40. Перадача ну за варату, паспявае на яе легіянерка Нёмана. І вось чарговы вуглавы, чарговы ўжо другі вуглавы, на гэты раз з левага флангу. І зноў яго будзе падаваць Бельмач. З абодвух флангаў Тацьяна, прабачце, Вікторыя, канешне ж, выконвае гэтыя стандарты. Падбегла да зварату Клімчук, магчыма, вось, ну, каб не даць разыграць вуглавы. Ідзе падача Нана з мячом. Але ўжо выйшла яна са штрафной, але захоўвае кантроль над мячом, развярнулася. Так, фінт, адзін, другі. Абыграла суперніцу, аддае перадачу на Качан. Наталя па фланзе абыграла, і будзе падача ў штрафную. І там добра гуляе 6-й нумар, калі я не памыляюся, Валерыя Сарокіна. Здымае яна літаральна мяч з нагі
з вырату вуглавы, але вось магчыма ад вельмі рэальнага гола ў свае вароты выратавала каманду. Бельмач, чарговая падача ў штрафную, з вырату не гуляе Яцушкевіч галавой, выходзіць мяч са штрафной, але ненадоўга. Нана, ну вось зараз ёсць магчымасць для контратакі. Злева Наумовіч, атрымлівае Вікторыя мяч, трэба хутчэй дзейнічаць футбалісткам Брэста. Ну вось такая разразаючая перадача. Дзве партнёркі там было, Дубовік і Сідарчук, але ну ніводная з іх не сустрэлася з мячом. Занадта недакладна, магчыма, вось з гэтай прычыны. Дудко скидывае мяч на Жытко, але вельмі недакладны удар Караліны. І чарговы раз будзе ўводзіць мяч ад сваіх варотаў Дыяна Хвісько. Дудко перадачу ў напрамку Наны, не перахапіла гэтую перадачу Святлану Чекатыла. І тут Барташевіч адыгрывае назад у абарону, даходзіць мяч да галкіпера, Аўдзейчык. Ну, зразумела, на Качан перадача. Тая далей у апорную зону, не, перахоп. Сідарчук. І тут не атрымалася атакі. Дудко. Бельмач і зноў галкіпер Нёмана з мячом. Бельмач і недакладная перадача. Ну вось бачым, прынёс гэты ціск, гэты прэсінг плён футбалісткам Дынама, і зараз яны будуць уводзіць мяч у гульню з аўта. Не, мяч не выйшаў, канешне ж, Яцушкевіч, і тут крыўдная недакладная перадача. І добра гуляе Барташевіч на Нану, Дудко, далей на Логінаву, а злева ёсць яшчэ з вырату. Тацяна сама ідзе, аддае. Ох, у нас тут ледзь самастрэл не здарыўся. Недакладная перадача была на Дудко, але ледзь не зрэзала мяч у свае вароты абаронца Дынама. А зараз удар, ну вельмі здалёк, знешнім бокам стапы спрабавала прабіць Качан, не. Логінава з мячом. Нана уваходзіць у штрафную, што будзе рабіць? Б'е ў блізкі вугал, гуляе галкіпер, штанга, і бачыце вы рэакцыю абаронцы Дынама. Вельмі яна задаволена гэтым нумарам, гэтай сітуацыі. 14-й нумар Міхальчук Святлана. Ну, пашанцавала, будзем казаць, як ёсць у гэтай сітуацыі дынамаўкам. Мелі рэальную магчымасць футбалісткі Нёмана павялічваць сваю перавагу. Качан. Наталя, дарэчы, вярнулася ў Нёман. Яна і ўжо правяла сустрэчу ў Гомелі, не забіла там пенальці, калі верыць афіцыйнаму пратаколу. Паўабаронца з'яўляецца выхаванкай ФК Мінск, і вось у 19-м годзе яна гуляла з Зорку БДУ, а да гэтага у Нёмане, і мінулы год Наталя прапусціла, ну зараз вярнулася ў вялікі жаночы футбол. Дарэчы, гэту інфармацыю я ўзяў
у тэлеграм-канале VFB Дмітрыя Сіняка, вось за што яму дзякуй. Вельмі падрабязна ён расказвае пра жаночы футбол. Дэфіцыт інфармацыі, канешне ж, адчуваецца. Таму чым болей такіх праектаў, я думаю, тым лепш усім. Качан на Логінаву. І добра, хорош тут чуецца на адрас Міхальчук, Святланы. І зноў яна з мячом. Пушкар. Што зробіць Марына? Марына грузіць туды наперад мяч, але там уважліва гуляюць абаронцы Нёману. І зноў чарговы раз мы бачым, як сваю атаку гаспадарская каманда распачынае праз галкіпера. Страта і Пушкар налева на Навумович Вікторыю. Не змагла Вікторыя ўвайсці ў штрафную. Аўдзейчык направа на Качан. Наталя вяртае мяч свайму галкіперу. Бельмач, Логінава. І вось так у адзін дотык перадачай, што дазволіла распачаць хуткую атаку. Нана прастрэл уздоўж варот і Заўратуль робіць лік 6-0. І там проста заставалася ёй патрапіць па мячы з метра ў вароты. Наносіла яна гэты удар. 6-0. Ну, нагадаю, 5-0 і 11-0. Да гэтага перамагалі футбалісткі Нёману. Выглядае на тое, што тут будзе больш буйная перамога. Дынама Брэст, нагадаю, саступіла 0-7 бабруйчанцы. Таму тут таксама чакаецца болей з варату. І падзенне, гэта фол на Дудко. І жоўтая картка першая ў нашым матчы. Атрымлівае яе Святлана Чекатыла, 18-й нумар. Ну, вымушана была фаліст тут Святлана, таму што выходзіла на адзін з галкіперам. Дудко яна ўжо пракінула суперніцу і вось атрымала па нагах. З 20 метраў недзе адбудзецца гэты удар. Мяч амаль што роўна па цэнтры, і каля яго знаходзяцца Дудко і Логінава. Ну, я мяркую, што менавіта Кацярына і будзе біць. Гучыць свісток, можна біць. Так, ёсць над стенкай. У левы ад галкіпера вугал, але добра гуляе Хвісько Дыана. Ну і, можна сказаць, чарговы раз выратоўвае сваю каманду. Страта Логінава. Ці перахоп тут, гледзячы з якога боку, можна сказаць. Татарин. Не, гэта Жытко, канешне ж. Направа на Качан. Тая далей на Дудко. І дзве саперніцы не здолелі адабраць у Кацярыны мяч. Тая аддае перадачу ў штрафную. Развярнулася Жытко, і Караліна так, слабенька, будзем казаць, прама прабіла. Прама ў рукі Дыяне Хвісько. Зноў галкіпер Дынама у гульні. Сідарчук, Вікторыя набірае хуткасць, і злева ёсць партнёрка, і па цэнтры добра згуляла цэнтральная абаронца Нёману. Тацяна Кенда гэта была. Нана, неудалы ўвод мяча ў гульню.
Дудко. Нана, будзе удар. Так, і ногой адбівае Хвісько. Чарговая спроба ад футбалістак Нёмана. На гэты раз не паспяхова. Міма левай стойкі пайшоў мяч пасля гэтага стрэлу футбалістак у жоўта-зялёнай форме. Вось адкрылася пад перадачу партнёрка, адыграліся яны, галкіпер і абаронца, але вось навошта гэта было рабіць. І ў нас 7-0. Бліскучы удар у выкананні Кацярыны Дудко. 7-0 лік у нашай сустрэчы. І яшчэ 9 хвілінаў гуляць. «7-0». І 9 хвілінаў, як я казаў, яшчэ ў першым перыядзе. Ну вось паўтарылі ўжо свой вынік другога туру. Дынамаўкі менавіта 0-7 яны саступілі Бабруйску, бабруйчанцы мясцовай. Клімчук. Перадача ў напрамку, ну каго? Хутчэй за ўсё Сідарчук, але не, гэта недакладна. І удар ад варотаў будуць выконваць гаспадаркі. Усталёўвае мяч Аўдзейчык. І перадача на Жытко. Ну, тут актыўна супраць Караліны. Чарговы раз мы адзначаем, гуляе супернік. І вось зараз Наумовіч гэта была, і атакавала яна і Бельмаш, і ледзь не перахапіла мяч. А вось тут у цэнтры перахоп адбыўся. Пушкар направа на Клімчук. І выходзіць мяч у аут. Аут на карысць Дынамо, дарэчы. Дудко налево на Заўрату. Перадача ў цэнтры. Логінова тут не змагла падпрацаваць, але зноў Заўрату. Перадача на Нану. З лініі штрафной наносіўся гэты удар, і добра гуляе Хвісько. Бліскучы нават, я б так сказаў. І бачым мы, што Вікторыя Бельмаш бяжыць да вуглавога сцяжку, каб чарговы раз выканаць гэты удар з вуглу поля. І адразу да яе туды Логінова. Паспрабуюць разыграць яны. Не, ўсё ж такі Логінова на Бельмач. Удар, добры удар праз сябе. Гол, але ён будзе не залічаны, таму што ўзняты сцяжок лайнсмена. Афсайд. Адзначым, што нейкую сумяцісу ў дзеянні гасцей унёс вось гэты розыгрыш вуглавога. Чакалі яны падачу, але Логінова аддала перадачу на Бельмач, і тая прабіла з вострага вуглу, але вельмі такі плотны удар пайшоў. Прастрэл чарговы. Ну што, гол 8-0. Ну я нават не ведаю, як там, якім цудам, нейкімі рыкашэтамі мяч патрапіў у вароты. Балюча 6-му нумару Валерыі Сарокінай. Магчыма, збілася дыханне, там мяч патрапіў і збіў дыханне. Нана забівае свой чарговы гол. 8-0. І зусім хутка распачнецца апошняя 5 хвілінка першага тайму. Я думаю, чакаюць
дынамаўкі, каб хутчэй вось наступіў гэты перапынак і трошкі перавесці дух. Зразумела, што тут нейкімі карэктывамі ў распранальні нічога не выправіш. Клас суперніц вельмі сур'ёзна адрозніваецца, але вось заўсёды паўза яна можа пайсці на карысць, скажем так. Бельмач, Логінова, Качан, Логінова, зноў Бельмач. Закидывае туды на Нану. Не, там першая Бабко, Аліна на мячы. Михальчук на Клімчук. І ўсё, на гэтым атака ад Дынама скончылася. Бельмач налево на партнёрку. І вось чарговы раз мяч у галкіпера і бачым вось разварот, як называюць яго трэнеры ў футболе. Змянілі праз 2-3 пасы фланг атакі. Дудко падманным рухам скінула сабе апеку. Логінова спрабавала тут скінуць мяч партнёрцы, але вось ніхто не набягаў, таму страта і ўжо атака Дынама. Дубовік спрабавала закінуць мяч на правы фланг, але не дайшоў мяч да калегі па камандзе, а потым, уступіўшы ў барацьбу, парушыла правілы Ганна. Дудко. Логінова направо на Нану, тая ўваходзіць у штрафную, і у нас 9-0. І вось такія танцы. 42-я хвіліна. Нана робіць лік 9-0 у нашай 43-я хвіліна, прабачце. І адзначым, канешне ж, добрую перадачу. Цяжка, канешне, дынамаўкаў, нічога яны не могуць супрацьставіць атацы Нёмана. Сарокіна на капітана, тая далей на Сідарчук, але чарговы раз страцілі футбалісткі гасцявой каманды мяч. Але вось і атака Нёмана нядоўга працягвалася. Пушкар. Сюды быў пас на Ганну Дубовік, тая ў адзін дотык на Сідарчук, але гэты пас быў перахоплены, і ўжо бачым мы, што Дудко з варату там плятуць камбінацыі на левым фланзе, з варату. Прастрэл. Чарговая спроба прастрэлу, на гэты раз удалая, і на лініі штрафной сустракаецца з мячом Жытко, Караліна. 10-0. Вось так да двузначнай розніцы даводзяць лік ужо ў першым тайме футбалісткі Нёмана, і робіць гэта Караліна Жытко. Канешне ж, абсалютна без шансаў. І ось, калі па пачатку гульні мы бачылі там нейкія падыходы у выкананні дынамавак Брэста, то тут, канешне, ўсё становіцца з кожнай хвілінай невесела. Сорокіна аут. І я думаю, тут у нас 20 секундаў засталося до заканчэння першага тайму. Арбітр нічога не будзе дадаваць. Зразумела, просто нема сэнсу. Нана, што будзе у нас? 11-й? Не. Пакуль не. Перадача назад на Жытко.
І ось зараз прагучий свісток, чуєте ви його, 10-0 після першого тайму у матчі Ньоман Динамо Брест. Рату Муса, 55-й, Логінова Тетяна. Як я вже казав, Хременя Євген, Титовець Константин, 4-й суддя Шипіца Олексій. У нас небезпечний момент і 1-0. Ось так, 40 секунд усього тільки Логінову. Добрая передача на Зувороту, яна уваходить у штрафную, б'е у близкий вугол, і у нас 2-0. Тут не далі гэта зрабіць, але атака Ньоману працягваецца, здавалася бы, недакладная перадача. І вышэй за вароты. Там насуха яны сваю гульню прайгралі. Ну вот зараз Дудко, выхад 1 на 1 у далёкі вугол каціць мяч. Там бы ён і так закаціўся, але вырашыў, якая гуляе ў футбол. Я б тут таксама хацеў бы, каб моя настаўніца за Дынамо гуляла. А мы глядзім, у нас тут лік становіцца 4-0 і дубль Логінова. Далей на Дудко. Логінова. І з блізкай адлегласці выкананні Жытко, тая далей на Дудко, удар і 5-0. Ну, тут 14-я хвіліна, у нас лік 5-0. Атака Ньомана левым флангам, Зувороту увайшла ў штрафную, прастрэл уздоўж. Небяспека, удар у выкананні команды на удар у близкий вугол, добрый в удар и блескуче гуляет Дыяна. На добрая передача на Кацярыну. Логінова з мячом. Нана уваходить у штрафную, что будзе рабіць? Б'е ў близкий вугол, гуляе голкіпер. Штамбліла распачаць хуткую атаку. Нана... Прострел уздовж ворот і Зувороту робить лік 6-0. Так, ёсць над стенкой. У левой от голкипера в угол, але добра гуляе Хвісько Дыяна. Ну і можна сказаць, Дудко. Нана, будзе удар. Так, і ногой адбівае Хвісько. Чарговая спроба. Яны голкипер і абаронца, але вось навошта б гэта было рабіць. І у нас 7-0. Блізку. Перадача ў цэнтры. Логінова тут не змагла падпрацаваць, але зноў Зувороту. Перадача на Нану. Ўсё ж таки Логінова на Бельмач. Удар, добры удар. Праз сябе гол, але ён будзе не залез. Удар пайшоў. Прострел чарговы. Ну что, гол 8-0. Ну я нават не... Логінова направо на Нану. Тая уваходить у штрафную. И у нас 9-0. Прострел. Чарговая спроба прострелу. На гэты раз удалая. И на линии штрафной сустракаецца з мячом Жытко, Каролина.
Ну вось нарэшце пачаўся у нас другі тайм сустрэчы жаночай вышэйшай лігі паміж Нёманам і дынамаўкамі Брэсту. 10-0. 10-0. Такі лік пасля першай паловы сустрэчы. У нас тут не запущены час на табло, вось зараз пайшоў, там недзе паўхвіліны адгулялі дзяўчыны у холостую, так скажем. Вось, ну што тут казаць пра замены? У Нёмана адна замена, з'явілася Паліна Долматова вось зараз замест Качан, і менавіта яна біла зараз па варотах. У Брэста дзве замены, замест Сарокіна і Парцяннікава, замест Бабко і Ванюк. Ну і вось бачу я, што галкіпер другі, там нехта з палявых заняў месца Хвісько ў варотах. 11-0 у нас на 46-й хвіліне. Ну вось так, на першай хвіліне першага тайму Дудко забіла, і вось зараз яшчэ адзін гол забілі футбалісткі Нёману. І таксама гэта Кацярына Дудко. Ужо пяты мяч у сённяшняй сустрэчы. Ну, давайте я вам нагадаю, як развіваліся падзеі. На першай хвіліне Дудко 1-0, з варату на трэцяй 2-0, на 9-й Янаш робіць лік 3-0, на 11-й і на 14-й Дудко чацвёрты і пяты гол забівае у вароты Дынама. На 32-й з варату робіць хет-трик, а на 36-й Кацярына Дудко покер. І такім чынам у нас 7-0. На 40-й Нана і Янаш, на 43-й 9-0, на 44-й Караліна Жытко 10-0. Ну і вось на 46-й Дудко 11-0. У нас зараз чарговы быў удар па варотах, і выратавала галкіпер Дынама сваю каманду. Я тут вымушаны перад вами перапрашаць, таму што памыліўся. Канешне ж, у другім туры суперніцамі Дынама Брэст былі не футбалісткі бабруйчанкі, а Магілёўскі Днепр, таму прашу выбачыць, канешне, мяне за гэтую недакладнасць. Нана запускае Логінаву, не перахопліваюць мяч. Футбалісткі Дынама. Ну вось вы ведаеце, я гляджу зараз Дыяна Хвісюк, калі я не памыляюся, першы нумар, яна гуляе у полі. Вось такая цікавая замена на левым фланзе абароны. І у нас гучыць свісток, офсайд. Ну, вось такая цікавая сітуацыя. Я першы раз, прызнаюся, бачу такую. Хвісюк у нас, якая займала месца ў варотах у першым тайме, зараз дзейнічае ў полі. А вось хто, ці Іванюк, ці Парцяннікава зараз у варотах, ну, я не ведаю, там просто ў манішцы яна без нумара. Ну, патрэбна знайсці нам другі ці пяты нумар на полі, і гэта будзе значыць, што тая футбалістка, якой на полі няма, ну вось дэдуктыўным метадам і знаходзіцца ў варотах. Ну вось я бачу другі нумар Паліна Парцяннікава зараз на правым фланзе у паўабароне. Гэта значыць, што пяты нумар Інна Іванюк зараз у варотах Дынама. Атака Дынама. Наумовіч. І не выходзіць мяч у аут. Выпускае яго туды у супрадзенні з Тацянай Кендай.
Нана. Долматова. Ці Долматова, ну вось у першым я называў, націск рабіў у прозвішчы Паліны на не на першы склад, а вось зараз на першы вырашыў прыслухацца да суддзі інфарматара. Менавіта так ён называў прозвішча Паліны. Нагадаю, гэта адзіная замена ў складзе Нёмана, якая адбылася ў перапынку. А перапынак у нас вось у сувязі з гэтай заменай палявых на галкіпера і гэтак далей адбываўся амаль паўгадзіны. Аўдзейчык. Нана. І супраць яе Хвісько Дыяна. Вось той самы тая дзяўчына, якая займала месца ў варотах, нагадаю, у першым тайме. Аут. Аут на карысць Нёмана. Не, прабачце, штрафны будзе. Не, ўсё ж такі аут. Уводзіць мяч рукамі футбалісткі Нёмана у гульню. І ўжо чарговы аут, ужо праз 30 метраў. Тут прасунуўся да варотаў жоўта-зялёныя. Логінава. Логінава з мячом і афсайд. Увели мяч у гульню футбалісткі Дынама і спрабуюць развіць сваю атаку. Ну што, магчыма, зараз не перахоп у выкананні Татарын і далей недакладная перадача ў штрафную. Іванюк з мячом. Дудко налево на Зуварату. Тая абыгрывае апанентку. І не, ўсё ж такі Клімчук тут на пару з капітанам, з Пушкар Марынай адабралі мяч. Клімчук. Атака Нёмана. Зноў перахоп Барташевіч. І мяч ад нагі Святланы Міхальчук выходзіць за межы поля. Вуглавы будзе. І ўжо мы ведаем, што будзе падаваць гэты вуглавы Вікторыя Бельмач. Падача і удар галавой міма створу. Гэта Дудко. Біла зараз па варотах Дынама. Чарговая страта Долматова. Дудко, Зуварату, выцапала мяч, перадача і 12-0. Нана робіць лік на 54-й хвіліне. Ну, нехта спытае каментатара, дзе твои эмоцыі, вось гол, а ты так спакойна. Ну, я скажу, мне, калі сур'ёзна, шкада дзяўчынак з Дынама, футбалістак Дынама. Ну, гэта, канешне, вось тое, што зараз мы назіраем на полі, не вельмі падобна на гульню камандаў з адной лігі, скажем так. Все ж таки 12-0 на 55-й хвіліне ў футболе. Ну, гэта вельмі і вельмі шмат. Барташевіч налево на Зуварату. Прастрэл. Не, Нана праскочыла гэтую кропку, дзе павінна была сустрэцца з мячом. Яцушкевіч.
на Наумович. Не удалося Вікторії затрымаць мяч у межах поля. Аут на карысць Нёмана. Нана. І яшчэ адзін аут. Адкрылася пад перадачу Дудко Кацярына, і ў супрацьборстве з ёй вымушаны былі выбіць мяч за межы поля футбалісткі Дынама вуглавы. Так, Вікторыя Бельмач яго падае. Вы ўсё ведаеце. Падача ў штрафную. Долматова удар і просто порвала сетку, як кажуць у такіх выпадках. 13-0. Ну вось адзначылася і расійская легіянерка Нёману Паліна Долматова. Выйшла яна ў перапынку. І ўжо адзначылася мячом. «13-0». Ну, ўжо больш забілі, чым Гомельскай вобласці футбалісткі Нёмана, а яшчэ гуляць і гуляць. Гульня рукой была, але чуем мы Вячеслав Наронскі кажа, можна гуляць. Таму што з мячом заставаліся гаспадаркі. Татарин. І праз цэнтральных абаронцаў Нёман зараз праз Кенду распачынае чарговую сваю атаку. Доўгі пас на Нану. Тая скідвае галавой на Дудко. Зноў Нана з мячом. На лініі штрафной будзе удар. Не будзе пас на Зуварату. І удар у выкананні Барташевіч заблакаваны. Іванюк з мячом. Сідарчук. Далей сюды на Наумович, але не сустрэлася з мячом Вікторыя. Перахапілі яго футбалісткі Нёману. І што ў нас тут? Удар пяткай. 14-0. Зуварату. Муса Зуварату забівае свой чарговы гол у нашай сустрэчы. Чацвёрты гол Зуварату Муса ў сённяшняй сустрэчы. І замена ў складзе Нёмана. 14 нумар Нана забіла 3 мячі ў сённяшняй сустрэчы і пайшла на замену. І Муса таксама пакідае поле. Яна забіла сёння 4 мячы. Ну вось так, абодва флангі асвяжыў трэнерскі штаб Нёмана. Астасевіч і Харитончик, калі я не памыляюся, з'явіліся на полі. Ну, тут не просто по позиции замены, тому что бачу я зараз Астасевич у цэнтры поля, у опорной зоне гуляе, а месца Харитончику на падзенні, а месца на левым фланзе, напрыклад, замест Зуварату заняла Татьяна Логинова. Хто там справа? А справа Паліна Долматова. Перахоп у выкананні Сідарчук.
Перадача у штрафной, на линии штрафной падение. И что у нас тут, штрафны ці пенальти? Штрафны. Ну вось рэальнейшая магчымасць для гостей, каб размачыць галкіпера Нёмана, забіць свой першы гол у гэтай сустрэчы і у агуле у чэмпіянаце. На лінії штрафной адбыўся фол, але не ў межах, і таму штрафны удар у нас тут будзе з 16 метраў, трохі лявей за вароты, не па цэнтры. Ну, ёсць магчымасць, рэальная магчымасць. З правай нагі тут добра можна закруціць. Колькі футбалістак у стенцы. Вось адсоўвае гэтую самую стенку на азначаныя 9 метраў 15 сантыметраў арбітр. І у мяча Вікторыя Сідарчук і Яцушкевіч Ірына. Удар. Мяч трапляе у стенку. Там спрабавалі, магчыма, падмануць футбалістак Нёмана, дынамаўкі, але нічога ў гэтым не атрымалася. Долматава, яна зараз гуляе на правым фланзе. Падача ў штрафную, але недакладна, і адварот. Удар адварот будзе. Разыгрываюць мяч футбалісткі Брэста. Дубовік. Далей на Сідарчук. Ну, ось добра так пафінціла тут у цэнтры поля 13-й нумар Дынама. Але мяч усё роўна разыгрывалі гэтую атаку ўжо праз абаронцаў і адбіраюць валоданне футбалісткі Нёмана, і Долматава правым флангам. Сама пайшла Паліна, удар, увайшла ў штрафную, патрапіла у партнёрку. Ці ўсё ж такі ў футбалістку Брэста? Не, ад Харитончик мяч пакінуў межы поля, удар адварот. Ну і вось далёка не адыходзіць тут Харитончик і Логінова. І доўгім пасам спрабуюць разыграць гэты удар адварот футбалісткі Брэста. Нельга браць мяч у рукі. Выйшлі з-пад ціску госці. І страта мячу ў цэнтры поля. Татарин і Барташевіч на Дудко. Тая далей направа на Долматаву. Падача ў штрафную. І галкіпер на месцы. Татарин. Не, тут уважліва гуляе Партяннікова. Аут. Логінова. І Сідарчук з мячом. Ну, здаецца, самая актыўная ў складзе Дынама Брэст. Ну, зараз пайшла ў абводку, мяч страціла. Дудко. Удар добрый у блізкі вугал, і адзначаем эфектныя, эфектыўныя дзеянні Іванюк у варотах. Ну вось Квісько Дыяна, якая у нас сёння ў дзвюх іпастасях у ролі галкіпера і левага абаронцы дзейнічала і саступіла месца на полі Чырец Карыня. Па свістку паказвае арбітр, і трэба Вікторыі Бельмач паўтарыць спробу падачы вуглавога. Падача ёсць, выходзіць Іванюк з варот і гуляе кулакамі. Татарин выкидае мяч з аўту ў напрамку Барташевіч.
І зноў выбіваюць яго госці за бакавую лінію поля. І зноў Татарин. На Дудко. Логинова. Дудко. Логинова з м'ячом. І не прайшла яна 15-го нумара Крыстіну Клімчук. А тут чарговы аут, але на гэты раз на карысць госцей. Вышэй падказваюць адна адной футбалісткі Дынамо, але вось нават са сваёй паловы поля не ўдалося выйсці. Дудко ў далёкі 15-0. 15-0 і 6-й гол Кацярыны ў сённяшняй сустрэчы. Замена в составе команды «Динамо Брест». В поле приготовит игрок под номером 17 Наумович Виктория. Наумович Виктория пакідае межы поля, а выходзіць Яковлева Марыя. Адбываецца гэтая замена на 66-й хвіліне гульні. І адзначым, што Кацярына Дудко, гуляючы трэнер і капітан Нёмана, забівае 6-й мяч у сённяшняй сустрэчы, свой 6-й мяч у сённяшняй сустрэчы. А агулам 15-й сваёй каманды. І гуляць яшчэ 25 хвілінаў, трохі меней. Логинова на Барташевич. Барацьба, і выходзіць пераможцам з яе Пушкар. Не, далёка не ўдалося выбіць мяч. Дудко. Татарин. Барташевич. І вось пайшоў разварот, і сюды нават праз цэнтральных абаронцаў ужо па звычцы, ведаем мы, гуляе Нёман. Тут добра поставила корпус Дудко, захаваўшы мяч. Перадача на Астасевич, тая далей на Бельмач. І што ў нас тут? Будзе гол ці не? Адскок, свістку няма і балюча футбалістцы Нёмана. Хто гэта? Зараз пабачым. Это 21-й нумар, калі я не памыляюся, Валерыя Харитончик, якая на 59-й хвіліне выйшла на поле. Іванюк будзе ўводзіць мяч у гульню. Вось так, выбівае з рукі, але зусім недалёка. Логинова. Іванюк добра дзейнічае, выйшла з варотаў сюды да межаў штрафной, забірае мяч у рукі. Ну што, яшчэ раз, трэба падалей трохі, ці дакладней. Вось зараз удалося дакладна на партнёрку. І тут страта, недакладны пас у напрамку Паліны Парцянікавай. Логинова запускае по фланзе Харитончик, Валерыя прастрэльвае, але не моцным, скажем так, адбыўся гэты прастрэл, і на вуглу плошчы варот забірае мяч галкіпер Дынамо. Логинова ізноў з мячом. Ну, далёка выйсці не могуць футбалісткі Брэста, і зразумела, што хваля за хваляй накатваюць атакі на іх вароты. Вось адна з нешматлікіх магчымасцей. Сідарчук, прабачце, налева на Яковлеву. Таксама да штрафной не дайшлі. Ну, можна сказаць, што самая рэальная магчымасць была гэта вось той штрафны удар з амаль з лініі штрафной плошчы, які прабівалі на пачатку другога тайма футбалісткі Дынамо. Ну, вось тут завалодала мячом Михальчук Святлана, аддавала на фланг на
Клімчук. Але мяч выйшаў у чарговы раз за бакавую лінію поля і чарговы аут у нас будзе. Татарин выкідае мяч у напрамку Дудко. Атрымлівае перадачу ў адказ. Спроба прастрэлу, якую перарвала Клімчук, і чарговы вуглавы. І вось так, не спяшаючыся, Тацяна Логінава ідзе за мячом. Недокладная перадача. І што, магчымасць для контратакі? Не, Татарин адбірае мяч, але ўсё ж такі прэсінгуе 11 номер Ганна Дубовік. Логінава. Прастрэл у штрафную і дакладна на галкіпера. Іванюк забірае мяч. Яцушкевич. Назад на Сідарчук. І Вікторія далёка тут не прайшла. Перахапілі мяч футбалісткі Нёмана. Долматова. І недакладная перадача ў выкананні Паліны. Яцушкевич. На 19 нумара на Марыю Яковлеву, якая выйшла на замену, але вось, не ўдалося і на гэты раз развіць атаку. Барташевич тут згубіла мяч у цэнтры поля. Астасевич на Дудко, і така доўгая дыяганаль ідзе ў напрамку на Логінаву і выносіць мяч за межы поля Клімчук. Капітан Дынама Марына Пушкар добра дзейнічае ў адборы, але вось бачыце, ізноў страцілі мяч у штрафной Барташевич, а і не далі ёй ударыць у гэтым моманце, выбілі мяч з-пад нагі. Вось Вікторія Бельмач. Мінулы вуглавы, дарэчы, падавала Логінава Тацяна. Я ўжо нават пачаў глядзець, дзе там 17 нумар Нёмана. Не, яна на полі. І зноў будзе падаваць у штрафную. Добрая такая падача у яе атрымліваецца, таму што магутны удар можа. А тут з лініі штрафной Барташевич біла, але зваліўся мяч з нагі і пайшоў міма створу. Харитончик навязала барацьбу, суперніца адабрала мяч. А гэта ўжо Пушкар з мячом развярнулася, аддае на галкіпера, на Іванюк. Тая далей на 15 нумара на Крыстіну Клімчук. І вось праход па правым фланзе не ўдаўся. Барташевич. З мячом ужо Нёман, як вы зразумелі. Астасевич мяч згубіла. А тут не вельмі ўдалы прыём у выкананні Ганны Дубовік, і мяч стаў лёгкай здабычай футбалістак у жоўта-зялёнай форме. Дудко. Харитончик. Прастрэл у штрафную. Дудко сустракаецца з мячом. Праз сябе спрабавала прабіць 11 нумар Нёмана. Выносит мяч футбалісткі Дынама. Падбор быў за Татарин. Здавалася б, страціла ўжо Дар'я мяч, але не падхапіла і шукае партнёра. Вось зараз Барташевич. І назад на Кенду. Тацяна куды не развярнулася, і вось на галкіпера гуляе, на Вікторыю Аўдзейчык, якая ўжо вельмі даўно з мячом не сустракалася. Вось хоць такім чынам
паўдзельнічаць у гульні галкіперу Нёмана. Страта, перахоплівае мяч Сідарчук, увайшла ў штрафную, ну і вось удар, ну, пад мае словы задзейнічалі Яўдзейчык. Адзін з нешматлікіх удараў Дынама Брэст і добрая магчымасць. Так, канешне, не па цэнтры уваходзіла ў штрафную, але улічваючы малую колькасць момантаў, якія ўзнікаюць наперадзе у дынамавак, канешне, мы можам сказаць і прылічыць гэты момант да небяспечных. Ну, удар у створ, як по-другому. Бельмач на Долматову. Паліна назад на Астасевич, і там гучыць свісток арбітра, парушэнне правілаў. «15 хвілінаў, крыху меней ўжо застаецца ў нас да заканчэння другога тайму. 15-0 на карысць Нёмана. Чарговая атака, на гэты раз правым флангам атакуе Далматова. Перахоп Партяннікава і страта. Чарговая страта ў цэнтры поля. Барташевич назад на Бельмач. Долматова на Дудко. Сустракаецца ўсё ж такі з мячом Кацярына, падзенне і выклікана яно парушэннем правілаў з боку футбалісцкіх госцей на Дудко, і будзе небяспечны штрафны. Ну, як небяспечны, мяч у нас заўсёды тут знаходзіцца недзе побач са штрафной пляцоўкай Дынама, і вось падача з флангу будзе зараз. Стандарт. Ну, тут зразумела, што будуць рабіць падачу ў штрафную, там спроба выйграць верхавую барацьбу. Ці, магчыма, вось сюды, ў раён сегмента, панізу аддаць на Барташевич. Не, ўсё ж такі падача ідзе ў штрафную, а Барташевич мяч падбірае, першым крананнем вырашыла не біць, а тут уже няма магчымасці 22-му нумару Караліне Жытко прабіць і забіць другі мяч свой у сённяшняй сустрэчы. А зараз капітан Дынама Марына Пушкар адбірае мяч і запускае па фланзе 11-го нумара Дубовік Ганну. Не. І на гэты раз Дынама не ўдалося працягнуць сваю атаку. Вось зараз мяч выходзіць у аут. І Татарин уводзіць мяч з-за бакавой. Логінова паўдзельнічаў і я тут трошкі ў гульні, Дар'і падаў мяч. У пратаколе не адзначыць, таму кажу вам пра гэта ў эфіры. Яўдзейчык. Доўгая перадача на Долматову. Паліна сустракаецца з мячом у цэнтры поля. Скінула на Бельмач, а супраць Вікторыі правілы парушылі. Доўгая перадача ў напрамку, хто там быў, гэта 21 нумар, Харитончик Валерыя, скінула яна мяч на Дудко. Зараз ужо Логінова падключаецца да гэтай атакі на левым фланзе. Татарин.
І подача. Не, передача у штрафную. Дудко, не у штрафную, пробачте, на підходи до штрафної, а там нікого, до речі, і не було, тому просто Кацярина пробила з 20 з копейками метрів. А тут уже черговий раз Іванюк уступає у гульню, підбирає м'яч і ось на ближнюю, на Михальчук Святлану передача. І бачите, там є можливість помилитися. І помиляються футболістки Динамо, заробляють вуглові. Харитончик спробувала вернути у центр штрафной м'яч. Потрапила у суперницю вугловий удар. Могли увогуле забити. Бельман, чергова подача з вуглового зараз буде. Перший кричать там голкіпер, напевно, Динамо своїм партнеркам, тому що не виходила яна на гэтую подачу. Житко. Астасевич. І страта мячу. Ну што, 4 футболісткі Динамо ў гэтай атацы. Сідарчук, Вікторыя левым флангам. У цэнтры Дубовік, Ганна. Не, ну, як кажуць, з'елі ў гэтай контратацы 13-го нумара Динамо, але зарабілі вуглавы і вось, ну, магчыма, стандарт. Стандарт — гэта заўсёды шанс у футболе. Таму паназіраем, што зараз як скарыстаюцца гэтым момантам. Яцушкевіч, калі я не памыляюся, падавала, і зноў Ірына. Чарговая падача, і што? Ну як жа так? Выйшла аўдзейчык Вікторыя з варотаў, і можна было патрапіць у пустыя вароты. Гэта другі нумар. Ну, складаны даволі удар, там з лёту патрэбна было па лініі Парцяннікавай прабіць, пайшоў вышэй. А там у супрацьборстве за аўдзейчык Дубовік апынулася на газоне, але ўсё добра з Ганнай. Канешне ж, мы ўсім удзельнікам сустрэчы жадаем здароўя. Харитончик запускае Дудко, не выйшла своечасова з варотаў Іванюк і нейтралізуе гэтую пагрозу сваім варотам. А гэта ўжо Кенда сустракаецца ў раёне цэнтральнага круга з мячом. Ну, 2 цэнтральных і 2 футбалісткі нападаючых. Не, ўсё ж такі тут вярнуліся абараняючыся, скажем так, футбалісткі, якія вымушаны былі абараняцца ў гэтым моманце і не далі развіцца атацы Дынамо. Але вось глядзіце, чарговы раз перахоп, і якая ж добрая магла быць перадача на Пушкар. Яцушкевіч яе рабіла, але трохі недакладна. Ну, з'явіліся нейкія падыходы у Дынамо апошнія некалькі хвілінаў. А зараз добра выйграла Дудко верхавую барацьбу. Долматова. Дудко. Долматова. Падача ў штрафную. Татарын. Не было магчымасці прабіць. Вось толькі зараз трапляе мяч у сетку, але са знешняга боку лік у нас застаецца ранейшым. Нагадаю, 15-0 на карысць Нёмана. І апошні гол на 66-й хвіліне забілі амаль 20 хвілінаў таму. Ну, адзначым, канешне, што тут прайшло шмат заменаў. Па-першае, чарговы удар быў зараз па варотах Іванюк.
Замены были, и, конечно, замены з Зуверату и Наны оказали уздзеянне на ход нашей сустрэчы. Астасевич, Долматова. Удар Полины. Добрый таки плотный удар у близкий в угол. Іванюк уступає у гульню черговий раз. І черговий вугловий буде. Який черговий раз у свій час подає Тетяна Бельмач. Подача, высокая подача. Барташевич такую свячу запустила над штрафною. Астасевич не. І у нас контратаказ Динамо. Ці атрымаецца. Не атрымаўся. Бельмач перахапіла мяч. Дудко. Астасевич. Дудко. Корсакова. Ой, пробачьте, Долматова, конечно ж. І знову подача у штрафную. І там на лінії площі ворот Харитончик была. Пробила Валерия, але не атрымаўся удар. Небяспечна могло быць. Кенда. І перахоп Брэста, але вось ненадоўга. Дудко. Долматова пайшла ў цэнтр. Уваходзіць у штрафную. Не ўвайшла. Вось на ўваходзе ў штрафную прабіла па воротах Полина. І удар быў заблакаваны. Атака Брэста. Яцушкевич. Подача ў штрафную. І там добра, уважліва гуляе Логінова. Яцушкевич. Супраць яе Бельмач. І выходзіць мяч у аут. Добрая па задумцы перадача, але ў афсайдзе знаходзілася Харитончик. Не удалося зайсці на 16-й гол футболісткам Нёмана. Атака левым флангом. Ну там Яцушкевич актыўнічае. Подача ў штрафную. Сустракаецца з мячом Ганна Дубовік, але гучыць свисток. И тут у нас офсайд. Аўдзейчык уводзіць мяч у гульню пасам на Татарин. Дар'я шукае партнёрак, не знайшла, і перадача была заблакавана. Барташевич сама пайшла, 7-й нумар Нёману. І таксама страціла мяч. Партянникова. И передача направо недокладная. Татарин выкидая у напрамку на Харитончик мяч. Барташевич. Харитончик. Барташевич подбирае мяч ізноў, хаця здавалася, што ўсё захлынулася гэтая атака. Не, яна захлынулася трохі пазней на перадачы Астасевича, але ізноў адбіраюць мяч футбалісткі Нёмана. Ну такая тут серыя
узаемных памылак з аднаго і з другога боку. Шмат адзінаборстваў. Зараз Пушкар з мячом у свабодную зону, і Аўдзейчык выходзіць з варотаў і адпраўляе мяч у цэнтр. Барташевіч, Дудко. І у нас гучыць фінальны свісток, які канстатуе канчатковы лік 15-0 на карысць Нёмана. Мяне звалі Сергей Селівон. Пабачымся на футболе.